Вас вітае інфармацыйная служба тэлеканала МКТБ і я, Ганна Рухадзе. У эфіры навіны час мясцовый сёння ў выпуску. Дзень смутку. 22 чэрвеня маладзечанцы ушаноўвалі памяць ахвяр вялікай айчыннай вайны і генацыду беларускага народа. Каб канікулы былі ў радасць, супрацоўнікі Міністэрства па надзвычайных сітуацыях завіталі да дзяцей у спартыўна-аздараўленчы комплекс «Брыганціна». Духаў дзень. Праваслаўныя хрысціяне сустракаюць пяцідзесятніцу. Беларусь рыхтуецца адзначыць 80годдзе вызвалення ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў. Гэтая дата па-сапраўднаму радасная і светлая для кожнага жыхара рэспублікі. А напярэдадні ўрачыстасці беларусы ўспаміналі дату журботную. 22 чэрвеня – дзень усенароднай памяці ахвяр вялікай айчыннай вайны і генацыду беларускага народа. Сотні маладзечанцаў прыйшлі ў гарадскі парк да мемарыяльнага комплексу ў гонар воінаў-вызваліцеляў нашага горада, каб ушанаваць памяць загінуўшых. Мітынг рэквіем аб'яднаў жыхароў нашага рэгіёна, прадстаўнікоў раённай улады і дэпутацкага корпуса, актывістаў грамадскіх аб'яднанняў і партый, сілавікоў, работнікаў самых розных прадпрыемстваў і устаноў, навучэнцаў каледжаў. Мы считаем, что этот день один из самых трагических и памятных в нашей истории. Поэтому мы всегда, по возможности, ветераны наши, приходим на это мероприятие, чтобы почтить память тех, кто отстоял свободу и независимость нашей страны, кто положил свои жизни, чтобы наше поколение и поколение наших детей и внуков жило счастливо под мирным, счастливым небом. Такие даты, они консолидируют людей. Должно существовать преемственность поколений. Мы обязаны просто помнить, чтить и передавать память о тех страшных событиях, которые происходили на территории нашей республики. И, соответственно, на сегодняшний день, когда мы видим над собой мирное небо, насколько все это важно. И мы должны передавать память будущим потомкам, чтобы они об этом знали, чтобы они об этом помнили. Маладзечанцы ўспаміналі тых, хто абараняў радзіму цаной свайго жыцця, хто загінуў на фронце і ў лагерах, хто памёр ад голаду і цярпеў нягоды. 22 чэрвеня – гэта дзень, калі смуткуе ўся Беларусь. Усебеларускай хвілінай маўчання тысячы людзей ушанавалі памяць загінуўшых у гады вялікай айчыннай вайны. Вечная слава героям! Слава героям! Слава в веках! Да падножжа мемарыяльнага комплексу да вечнага агню жыхары нашага горада і раёна усклалі вянкі і кветкі як сімвал таго, што памяць жыве вечна. Памяць аб тых, хто ахвяраваў жыццём дзеля кожнага, хто сёння жыве ў мірнай краіне, мае магчымасць працаваць, выхоўваць дзяцей, радавацца новаму дню. 22 июня 1941 года, очень рано, еще многие спали, началась Великая Отечественная война. Она унесла многие жизни, жизни невинных людей. Беларусь была практически разрушена, потому что были сожжены деревни, были концлагеря, в которых погибали наши малолетние узники. Сегодня мы таким митингом, такой минутой молчания еще раз говорим нет войне. Мы, потомки победителей, должны сделать все, чтобы наш народ жил в мире. Очень много стран пытаются нам навязать, переписать нашу историю. Мы этого не позволим, потому что это наша история. И весь народ, который чтит свою историю, который уважает и все страницы своей истории сохраняет, только вот такого народа может быть будущее. Поэтому мы сегодня еще раз преклоняем головы перед подвигом советского народа в годы Великой Отечественной войны. Пайсці, каб вярнуцца. З пачаткам лета многія імкнуцца адпачыць на ўлоне прыроды. Лясныя масівы – адно з самых папулярных месцаў баўлення актыўнага і пасіўнага часу нашых жыхароў. Але лес быў і застаецца зонай небяспекі, асабліва на незнаёмых тэрыторыях. Выратавальнікі раяць, асабліва пажылым людзям, не адпраўляцца ў грыбныя і ягадныя паходы ў адзіночку, тым больш, калі ёсць праблемы са здароўем. Правілы асабістай бяспекі зусім не складаныя, і калі чалавек іх выконвае, заўсёды ёсць шанс выйсці з лесу хоць самастойна, хоць з дапамогай іншых. Прежде чем подумать о том, что вы хотите пойти в лес, необходимо уточнить информацию, не введен ли запрет на посещение лесов.
Если он не введен, то, естественно, необходимо к этому мероприятию серьезно подготовиться. В первую очередь хочется напомнить, что эти походы необходимо планировать в первую половину дня. И когда вы запланировали поход в лес, сообщите, пожалуйста, ближайшим родственникам либо соседям, в какое время вы планируете вернуться и в какой лес вы хотите пойти. Естественно, необходимо предусмотреть следующие моменты. Это зарядить мобильный телефон полностью. Естественно, продумать, как вы будете надеты. Рекомендуют надевать светлую либо яркую одежду с длинными рукавами и штанинами. Запастись обязательно питьевой водой. И если вы употребляете какие-либо медикаменты, то их необходимо взять обязательно с собой. Каб канікулы былі ў радасць, супрацоўнікі Міністэрства па надзвычайных сітуацыях кожнае лета не пакідаюць без увагі дзяцей у школьных і загарадных лагерах. На гэты раз месцам іх дыслакацый стаў спартыўна-аздараўленчы комплекс «Брыганціна» Белдзяржуніверсітэта. Тэму працягне наш карэспандэнт. У Брыганціне адпачываюць каля 250 дзяцей, і арганізатары пастараліся прыдумаць заданні ў інтэрактыўнай форме так, каб кожнаму атраду было цікава. Пакуль падлеткі адпрацоўвалі на практыцы навыкі выратавання пацярпелых на вадзе, у актавай зале малодшыя дзеці дружна ўзгадвалі, як сябе паводзіць, калі здараюцца розныя надзвычайныя сітуацыі дома, на вуліцы, у лесе ці на вадаёмах. Пазнавальны урок для іх правяла супрацоўнік маладзечанскага гранс Марына Ганчарова. Дзеці наперабой тлумачылі, чаму нельга заплываць за буйкі, ныраць у незнаёмых месцах, плаваць у лодках без выратавальных жылетаў і доўгі час знаходзіцца на сонцы. А мультфільм з волшебной кнігі МЧС замацаваў атрыманыя веды. Сезона 2024 году в стране утонули 64 человека, в том числе 6 детей. По поручению министра по чрезвычайным ситуациям в период летней оздоровительной кампании, начиная с 17 июня, в лагерях нашей страны спасательное ведомство организует занятия для детей по плаванию и правилам безопасного поведения на воде. Мы искренне убеждены, что подобные мероприятия будут способствовать снижению количества несчастных случаев при купании и станут дополнительным стимулом для физического совершенствования и развития нашего подрастающего поколения. Тым часам на лагерным стадыёне стараннямі выратавальнікаў вобласці і Маладзечанскага раёна разгарнулася шмат пазнавальна-гульнявых пляцовак. Правільныя адказы падмацоўваліся прызамі. Супрацоўнікі абласнога таварыства выратавання на водах дэманстравалі ўсім навыкі аказання першай даўрачэбнай дапамогі і вучылі гэтаму ўсіх жадаючых. Таксама выхаванцы лагера не адказалі сабе ў задавальненні прымерыць баявую амуніцыю выратавальнікаў, пазнаёміцца з пажарнай тэхнікай. Больше всего мне на этом мероприятии понравилась эстафета. Там мы спасали пострадавшего, вылавливали рыбу из спасательного круга, а также кидали спасательного линию. Мы узнали, как надо себя правильно вести на водоемах. Например, не заплывать за буйки, потому что там может быть много мусора. Или не топить другого своего друга. Я это расскажу всем своим близким и одноклассникам. А яшчэ кваліфікаваныя работнікі Міністэрства па надзвычайных сітуацыях праводзяць заняткі па навучанню дзяцей плаванню. Падобныя сустрэчы будуць працягвацца ў аздараўленчых лагерах да канца летніх канікул. Алла Маркелова, Алексей Андреевский, МКТБ. У Маладзечанскі раус паступіла заява па факце збыту 2 сувенірных купюр, падобных на 50 беларускіх рублёў. Устаноўлена, жыхар Маладзечна двойчы разлічыўся з прадаўцом гандлёвага кіёска з сувенірнымі грашовымі сродкамі. Толькі ўвечары прадавец заўважыла, што грашовая купюра не толькі зроблена з нізкаякаснай паперы, але і мае памылку друку. Замест надпісу рублёў пазначана дублёў. Гэтыя дзеянні кваліфіцыруюцца як махлярства. Цяпер супрацоўнікамі Маладзечанскага раус праводзіцца праверка. Духаў дзень праваслаўныя хрысціяне сустракаюць пяцідзесятніцу. Троіца – вялікае хрысціянскае свята, якім канчаткова заканчваецца велікодны перыяд. У адным з храмаў горада пабывала наша здымачная група. У царкве Рождества Христова вітае пах свежай зелені і кветак, галінкамі ўпрыгожаныя іконы. Прыхажане сустракаюць Троіцу, якая заўсёды адзначаецца на 50-й дзень пасля Вялікання ці, як кажуць беларусы, сёмуху. Троіцын дзень – адно з галоўных падзей хрысціянства. Прысвячаецца свята навучанню пра адзінства трох іпастасяў Бога – Бога Айца, Бога Сына і Бога Духа Святога. Для большасці людзей тайна Тройцы застаецца недасягальнай для разумення, але гэты дзень успрымаецца таксама як нараджэнне хрысціянскай апостальскай царквы, якому папярэднічалі падзеі, апісаныя ў Бібліі.
Видение огненных языков видимым образом. Мало того, еще и с шумом приходит Дух Святой и оживотворяет учеников Христовых. И до этого, если в большинстве своем они были практически безграмотные, в большинстве своем безграмотные рыбаки, то после этого они превращаются в прекрасных ораторов, сильных словом и делом, не просто способных, а дошедших до края Вселенной и даже дальше. Кто до Индии, а кто и до нашей славянской семьи. Пришли и основывали церкви по местам, и распространили слово, благую весть. И все это благодаря Духу Святому. У нядзелю чытаюцца малітвы, калі прыхажане і святары тройчы становяцца на калені і просяць у Господа вызваліць з грахоўнага палону людзей, падтрымаць у часы духоўнай барацьбы. У гэты панядзелак веруючыя адзначаюць Дзень Святога Духа. У храмах праходзілі ўрачыстыя літургіі. Святары ў аблачэнні зялёнага колеру, які сімвалізуе не толькі абнаўленне прыроды, але і новае светаўспрыманне чалавека, яго веру. Пасля пропаведзі апосталаў у розных краінах пачалі з'яўляцца першыя хрысціянскія абшчыны, у аснову якіх пакладзена вучэнне Хрыста аб любві чалавека да іншых людзей і аб дараванні сваіх крыўдзіцеляў. Дай Бог, чтобы мы с вами, приобщаясь с Духом Святым и усыновляясь Богу Отцу, не просто получив этот дар через крещение, радовались тому, что вот тут мы его получили, но помнили, что его надо сохранять, и для этого надо немножечко прикладывать усилий. Дай Бог, чтобы это у нас с вами получилось Духом Святым, чтобы мы имели дерзновение о Господе нашем Иисусе Христе и так стремились, исполняя волю Отца нашего Небесного, Духом Святым преображали человека Нового Завета, чтобы научились не взирать ни на лица, ни национальности, не говорить, что вот мы такие хорошие, потому что мы там одной нас принадлежим, а все другие остальные плохие. Конечно же, это разделение, и это дело сатанинское. А вот когда во Христе, в Господе Иисусе Христе мы говорим, а нет больше во Христе ни эллина, ни иудея. Но дай Бог, чтобы мы также учились жить в мире, и чтобы имелась у нас с вами между всеми любовь. Как сказал Христос, потом узнают, что вы мои ученики, если будете иметь любовь между собой, чего и вам желаю. Гэты тыдзень праваслаўныя хрысціяне адзначаюць троіцкія ці зялёныя святкі. Пастаў сераду і пятніцу няма, а з панядзелка 1 ліпеня распачынаецца Пятров пост. І як заўважалі нашы продкі, менавіта з тройцы вясна канчаткова уступае месца лету. Алла Маркелова, Алексей Андреевский, МКТБ. Наперадзе падрабязны прагноз надвор'я. Вы можете сачыць за выпускамі навін на нашым сайце tvs.by, YouTube-канале, у сацыяльных сетках, УКонтакте, Одноклассники, Инстаграм, у Телеграм-канале МКТБ. А я з вами развітваюся. Усяго добрага і да хуткай сустрэчы.